Хвала Христу, прывітанне ўсім. Сёння вялікі чацвер, важны для хрысціянаў дзень, для католікаў, для праваслаўных. Это дзень устанаўлення сакраменту святарства, сакраменту Еўхарыстыі. І сёння, калі можна так сказаць, гэта такі прафесійны дзень, у кавычках, канешне, прафесійны дзень для святароў, бо у гэты дзень было ўстаноўлена таінства святарства, і многія людзі віншуюць ад шчырага сэрца. І я сёння з самай раніцы, як бы я там не адносіўся да гэтых віншаванняў розных, але маю шмат розных віншаванняў і такіх і сімвалічных, і даволі такіх штамповых, павярхоўных часам вельмі глыбокіх, часам вельмі асабістых. І я прызадумаўся сёння над сваім святарствам у сувязі з гэтымі віншаваннямі, увогуле з гэтым днём. І зразумеў, што людзі дзякуюць, большасці, калі дзякуюць, і кажуць, што вялікая ласка, это вялікая благадаць, што Бог мяне зрабіў святаром, што Бог паставіў мяне як святара на іх шляху. І многія казалі, што это вялікая ласка, што я магу як святар спавядаць, удзяляць святых сакраментаў, удзяляць святую камунію, прапаведваць слова, многія на гэта звярталі увагу. І згаджаюся, канешне, але я прызадумаўся, і так як ўсё адно ўнутры нешта адчуваў, што нешта мне ўсё адно ёрзаіць. Як бы і разумею, і згодны, і нешта ўсё адно мяне ўнутры ёрзаіць. І я стаў прызадумвацца над сваім святарствам і зразумеў, што я Богу удзячны за сваё святарства, і мне цяжка ўявіць, нават тэарэтычна, кім бы б я мог быць, калі б не быў святаром. Можна, канешне, фантазіраваць, але мне цяжка ўявіць, як увогуле б жыццё пайшло без майго служэння, без таго, чым я так сапраўды даражу, гэтым прызваннем Божым. Але я зразумеў, што ўнутры мяне ёсць такая іншага роду удзячнасць Богу, нават не столькі за святарства, колькі за тое, кім Бог мяне зрабіў, кім я стаў. І я зразумеў, што гэта не да канца звязана са святарствам. Альбо ў нейкай ступені нават можна сказаць, што і ўвогуле не са святарствам звязана. Канешне ж, я не магу сябе аддзяліць, як я казаў, ад святарства. Мне цяжка ўявіць, кім бы б я сёння мог быць, калі б не быў святаром, якім бы б я быў бы чалавекам. Мне цяжка это ўявіць, і я ўвогуле не прыхільнік такіх думак, разважанняў. Але чамусьці, разважаючы над усімі словамі добрымі, удзячнымі, я зразумеў, што я Богу удзячны яшчэ больш за нешта. У тэалогіі ёсць такое паняцце святарства служэбнае і святарства паўсюднае. Пра святарства паўсюднае мы мала чуем, гэта ёсць нейкія тэксты і ў апакаліпсе, у апостола Пятра, калі не памыляюся. Тэалогія, сабор Ватыканскі II узгадвае пра святарства паўсюднае. Святарства служэбнае нам больш зразумела. Гэта якраз такі святары, іерархія. Ты служыш, адпраўляючы святую літургію, Еўхарыстыю, ты служыш споведдзю, ты служыш прапаведваннем, Словам Божым. Это святарства, удзяляючы сакраментаў, намашчэння, хросту і так далей. Гэта святарства служэбнае. І я зразумеў, што я гэта ўсё бачу, я гэта цаню, але той, кім я ёсць сёння, гэта не таму, што я святар, а таму, што я сустрэў Слова Бога жывога,
я яго полюбіў, для мяне это вялікая ласка, для мяне вот тут вот благадаць Божая агромная. Калі можна сказаць, так як я пісаў у сваёй кнізе, што это вот як быць памілаваным. І чаму так сталася, я не ведаю. Чаму вот так вот у маім жыцці адбылося. Не сказаць, што я там у сваім акружэнні бачыў прыклад, каб вот чыталі Слово Божие, любілі яго, каб адкрывалі Евангелие. Не, я гэтага аж так не бачыў. І чамусьці так сталася, што Бог мяне памілаваў, і тое, што да сораму наша трошку кажу, але проста як факт, рэальнасць, што для нас, каталікоў, асабліва каталікоў беларускіх, это не характэрна Слово Божие любіць, там, цаніць і так далей. А у меня вот так сталася, што я яго адкрыў. Я не быў тады яшчэ святаром. І вот это вот для мяне, за гэта у мяне такая асаблівая ўдзячнасць Господу. Я разумею, што той, кім я ёсць сёння, это не таму, што я стаў святаром, а таму, што я адкрываў Слово Божие. А наступнае, я стаў адкрываць Святога Духа. Таксама для многіх католікаў ён незразумелы, для майго акружэння ён незразумелы, тэарэтычна даволі такі. А ў мяне вот нешта такое было, што я і Слово Божие, і Дух Святы. І мяне як асобу, вось гэтыя вось рэчы фармавалі. І трошку это для мяне дзіўна, нават для самога сябе вот пра гэта разважаць, таму што я сапраўды Богу ўдзячна за святарства. Я нават не магу уявіць, як по-другому і што б там магло быць. Але я разумею, што той, кім я ёсць сёння, і тое, што ўва мне, вот людзі цэняць недзе праз паслугу, это не таму, што я святар, а таму, што Бог праявіў міласць і адкрыў Слова і Святога Духа. І я памятаю, што тады, калі я вучыўся ў семінарыі, пазнаючы Святога Духа, конечно, не стаяла ў мяне пытанне, што мяне выганяюць з семінарыі. Я ішоў, у прынцыпе, без праблем і сканчваў там усе свае курсы, здаваў усе экзамены і неяк там выхаваўцы і прымалі мяне. Але вот быў той момант, калі я пазнаваў Святога Духа, і я зразумеў, што ён для мяне важнейшы. Ён важнейшы, чым семінарыя, чым тое, што я буду святаром, якое служэнне панясу. Я зразумеў, што Дух Святы вот ёсць тым скарбам, дзеля каторага трэба прадаць многае, альбо і ўсё, каб здабываць гэты скарб. Вот так вот я на той час разумеў. І таму вот цікава сёння, калі я чую гэтыя слова ўдзячнасці за маю паслугу, за сакрамэнты, за Слово Божие, за споведзі, за малітвы, што некаму это нешта дало. І да, я прымаю, што так усё ёсць, але я бачу, што это той, кім я ёсць сёння, это не таму, што я стаў святаром, а таму, што было Слово, Дух Святы, і я пачаў адбывацца вот этот працэс новага нараджэння, калі я стаў мяняцца, можа не ў одну хвіліну, хоць у маім жыцці, в прынцыпе, так і сталася, што недзе там і ў одну хвіліну этот эпізод адбыўся, але і таксама на працягу нейкага працэса, годы, і я стаў бачыць, што ты становішся іншым чалавекам. І для мяне вось гэтыя рэчы, гэтае новае нараджэнне, Дух Святы, Святое Пісанне, гэта тое фундаментальнае, што мяне фармуе як чалавека. А святарства, гэта дар, але гэта служэнне, і яно не настолькі фундаментальнае, што мяне фармуе. Без яго я не ўяўляю свайго жыцця, але яно не настолькі фундаментальнае. А ўсё адно як асабістая нейкая сустрэча з Христом, пазнанне Бога і Слова, это было і ёсць фундаментальным. І таму я прызадумаўся, што я
сапраўды ўрэшце вот у этот дзень, калі адзначаем устанаўленне сакраменту Еўхарыстыі і святарства, я зразумеў, што чаму апостол Ян не апісвае ўстанаўленне Еўхарыстыі, а ў Евангеліі паказвае, што Христос абмывае ногі апосталам. І я не пра самыя ногі, не пра сам гэты абрад, а пра тое, што для Яна было важна, што гэта праяўленне любві. І Христос гаворыць гэтую запаведь, любіце, новую запаведь, любіце адзін аднаго, як я палюбіў вас. Па гэтым пазнаюць, што вы вучні мае, калі вы будзеце адзін аднаго любіць. Вот это вот акцент любві для Яна, ён важнейшы, чым той цуд, калі хлеб становіцца целам Хрыста, а віно становіцца крывёю Хрыста. Для Яна гэта важней, вот эта вот асабістая сустрэча з Богом, которая цябе мяняе. І ты становішся іншым чалавекам. І у нейкай ступені вот я разумею, хоць крыху хіба што ўжо разумею Яна, чаму ён вот так вот піша, апісвае у сваім Евангеліі апошнюю вячэру. І так склалася, што я ў гэты дзень яшчэ не чуючы там нейкіх асаблівых віншаванняў, я з раніцы слухаў, невыпадкова, напэўна, такую канферэнцыю ці размову двух праваслаўных святароў. Таксама я зразумеў, я іх ужо раней для сябе адкрыў, і мне чарговы раз стала зразумелым, што яны для мяне абсалютна невыпадковыя людзі. Я зразумеў, чаму я звярнуў на іх увагу. Это Антоний Лакерев и отец Петр Мещеринов, игумен, это православные святары. Вось. І яны размаўлялі пра новае нараджэнне, пра хрышчэнне, пра сакрамент хрышчэння. І я пачуў такую фразу, што ад таго, што мы часта прымаем камунію, мы ад гэтага больш божымі ці больш любячымі мы яшчэ не становімся. Вось пытанне ў праваслаўнай царкве, няма такой практыкі, як у касцёле, што мы многа прымаем святую камунію. Там это цэлая падзея, многа малітваў, пастоў. І людзі змагаліся. Оказывается, у царкве цэлыя рухі былі, которые хацелі, каб вот часцей прымаць святую камунію. І з аднаго боку это ж нармальна. І я прыхільнік гэтага. Але вот адзін з гэтых святароў, ён кажа, што да, ўсё это зразумела, але ад таго, што часцей бы сталі прымаць, это не значыць, што любві больш будзе ў нас Божай. Это не значыць, што мы па этой прычыне станемся больш божымі. Таму што Еўхарыстыя гэта цуд, гэта падарунак Божы, але нельга яго ўспрымаць магічна. І жыццё духоўнае, ўсё ж такі, яно не такое. Яно не такое. І ведаеце, я слухаючы іх, я разумеў, пра што яны гавораць. Я нават маю свядомасць, што многія з вас, магчыма, не разумеюць, пра што яны гавораць, там нешта не згаджаюцца. Але я разумеў. Я разумеў, пра што яны гавораць. Таму што вот так вот у маім жыцці было. Да, было і ёсць. Што для мяне вот тэма адносінаў з ім, і так, як я іх перажываю на гэтым этапе, і вот эта тэма Слова Божага і Духа Святога, гэта фундаментальнае. І цікава, Пётр Мещеринов звярнуў увагу на тое, што часта мы як нейкае правіла падкрэсліваем, што важная сустрэча з ім. І ён цікава звярнуў увагу, што сустрэчы часам выпадковыя. Ты можаш сустрэць выпадкова чалавека на прыпынку, і гэта важная сустрэча, а пасля кожнага сваё жыццё і разышліся. Таму не толькі пытанне самой сустрэчы, а пытанне менавіта
нейкіх адносінаў, любві, даверу. Я не магу сказаць, што ў мяне з Богам это прям такі аж невядома што. Дакладна, это не ў сціпласці кажу, у такой нейкай цвярозасці. Але ўсё-такі так спрацавала, што для мяне это сталася важна на нейкім этапе майго жыцця. І это было важней, чым маё святарства. Этыя пошукі і пазнання Слова Божага, пазнання Духа Святога, это новае нараджэнне. І гэта паўплывала на тое, якім я сёння ёсць. А не таму, што я проста стаў святаром.